Не дожила до 40-годдзя некалькі месяцаў. Палізняволеная Ганна Кондратенко выйшла з-за кратаў, але памерла ад раку, дыягнаставанага ў калоніі. Інфляцыя ў Беларусі ўжо абагнала афіцыйны гадавы прагноз больш як на адсотак, што падаражала найбольш. Нястача медыкаў. Пацыенты займаюць чэргі да дактароў з 4-й гадзіны раніцы. Пра гэта і не толькі ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». З вамі Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Палізняволеная Ганна Кондратенко памерла праз паўгода пасля вызвалення з калоніі. У яе быў рак, дыягнаставаны яшчэ за кратамі. Аднак дзяржава не знайшла месца для жанчыны ў шпіталі. Гэта гісторыя, пра жанчыну, якая не пагадзілася маўчаць і была пакараная не толькі турэмным тэрмінам, але і бязлітаснасцю сістэмы. Што адбылося з Ганнай і чаму ейная гісторыя частка небяспечнай тэндэнцыі, раскажа Руслан Ігнатовіч. 5 лютага гэтага года не стала Ганны Кондратенкі. Яна не дажыла некалькі месяцаў да свайго 40-годдзя. За ейную справу не стаялі ні гучныя лозунгі, ні вялікія структуры. Толькі каментары ў інтэрнэце і прысуд. 3 гады зняволення і штраф. Пазней яшчэ дадатковы год калоніі. І як вынік – рак. У 2022 годзе Ганну абвінавацілі паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу за нібыта абразу Лукашэнкі, абразу прадстаўніка ўлады і суддзі. Вядома, што Ганна спадзявалася на хімію, бо была адзінай апору для маці-пенсіянеркі, але яе адправілі ў 4-ю папраўчую калонію ў Гомлі. Пазней Ганна атрымала дадатковы прысуд за яшчэ адзін стары каментар у інтэрнэце, але новы тэрмін быў праглынуты папярэднім. Прыкладна ў гэты час у Ганны дыягнаставалі рак шыйкі маткі. Ганне быў пастаўлены якраз у зняволенні, пастаўлены гэты анкалагічны дыягноз, і казаць, што тут нехта зрабіў неправільна ці правільна, бракуе інфармацыі, але ўсё ж такі па патрабаваннях нарматыўных дакументаў жанчына раз у год у зняволенні павінна праходзіць агляд гінеколага і, адпаведна, калі ёсць на тое паказанне, значыць і абследаванне. Была палізняволеная Ірына Шчасная бачыла Ганну ў калоніі ўжо з хваробамі і сталым болем. У яе быў псарыяз. І гэта непрыемная хвароба, гэта заўжды дыскамфорт. З такой хваробай нельга чалавека адпраўляць на швейную вытворчасць ні ў якім разе, таму што гэта правакуе захворванне. А калі чалавек з такім захворваннем яшчэ і не атрымлівае адпаведнае лекаванне, гэта зусім ужо дрэнна. Паводле іншых сведак, якія сядзелі разам з Ганнай Кондратенкай у гомельскай калоніі, праца на швачкаю толькі пагоршыла стан псарыязу. Скура на руках была ў крыві. Акрамя гэтага, Ганну амаль пазбавілі ліставання. Пісалі ёй рэдка, у асноўным маці. Што такое анкалогія увогуле? Гэта заўсёды праблема імунітэту. Што такое імунітэт і хранічны стрэс, якім людзі адбываюць зняволены, адбываюць пакаранне? Не тое, што не спрыяе, гэта правакуе развіццё, негатыўнае развіццё анкалагічнага захворвання. То бок я вяду да таго, што у такой сітуацыі Ганна і любая іншая жанчына з такім дыягназам, яна павінна знаходзіцца ў лячэбнай установе, а не ў пенітэнцыярнай установе. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» агульная колькасць асобаў, якія за апошнія 5 гадоў сутыкнуліся з палітычна матываваным пераследам, не менш за 8200. Гэта ж трагедыя не толькі Ганны. Гэта трагедыя ўсіх тых, хто зараз там знаходзіцца. У нас вельмі шмат палітвязняў з станам здароўя, які проста пагражае жыццю. І вельмі балюча, і балюча ад таго, што мы не можам нічога зрабіць. Хутка ўжо 5 год. Людзі сядзяць, і гэта проста страшна. На сёння ў няволі застаюцца 1175 асобаў, сярод іх 159 жанчын. Праваабаронцы крычаць, шмат хто з палітвязняў у зоне высокай рызыкі, маюць інваліднасць, цяжкія хранічныя хваробы, псіхічныя разлады. Сярод вядомых палітзняволеных у трывожным для блізкіх стане застаецца інтэлектуал Александр Фядута. Але ўсё часцей пра трагічны лёс вязняў мы даведаемся постфактум. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Калі Пуцін прыбудзе на перамову ў Стамбулі, туды прыедзе і Дональд Трамп.
Пра гэта заявіў спецыяльны прадстаўнік амерыканскага прэзідэнта Кіт Келлог. Аднак сам фармат запланаваных на 15 траўня стамбульскіх перамоваў пра замірэнне ва ўкраіне застаецца няясным. Гэтак Уладзімір Зеленскі гатовы размаўляць у Стамбуле толькі з Пуцінам. У Крамлі другія сотні маўчаць пра падрабязнасці. Паводле шэрагу расійскіх медыяў, замест сябе Пуцін можа скіраваць у Стамбул кіраўніка МЗС Сергея Лаўрова ды свайго дарадцу Юрыя Ушакова. Між тым, амерыканскі прэзідэнт выставіў ультыматум Маскве і Кіеву. Ён патрабуе беспасярэдніх перамоваў. Пра гэта заявіў адмысловы пасланнік Трампа Стыў Уіткаф. У сваю чаргу Еўразвяз пагадзіўся з прапановай амерыканскага боку адкласці ўвядзенне новых санкцыяў супраць Расіі да вынікаў сустрэчы ў Стамбуле. Раней США і Еўропа дамаўляліся ўзмацніць ціск на Маскву, калі яны адмовяцца ад 30-дзённага спынення агню з 12 траўня. России важно сохранять видимость договороспособности, но у нее нет объективных интересов, я имею в виду руководства. У российского населения, я думаю, что таки есть интересы в том, чтобы эта война наконец закончилась. Вот. Но у российского руководства таких интересов, судя по всему, нет. И, кажется, у них качается вот этот ресурс, скажем так, вводить американскую администрацию за нос. Сейчас ситуация складывается, действительно их загнали в угол. И, скажем так, опираясь на это, мне кажется, что Путин с большой вероятностью не появится. У Беларусі працягваюць расці цэны на тавары і паслугі. Паводле Белстату, інфляцыя ў красавіку ў гадавым вымярэнні склала 6,5%. Гэта ўжо больш як на адсотак перавысіла сёлетні план ураду. То бок цяпер мы дасягнулі такога росту цэнаў, які меўся быць толькі ў кастрычніку. У чым прычына анамаліяў, высвятляла Юлія Цяльпук. Адзін з найтаннейшых супоў з капусты значна падаражэў у красавіку. Урад паслабіў рэгуляванне на галоўныя складнікі стравы. У выніку цыбуля падаражэла на 17%, бульба на 20% і на чвэрць капуста. Агулам паслабленне ўраду закранулі каля 10% харчоў, якія лічацца сацыяльна значнымі. Гэта і адлюстравалася ў росце афіцыйнага паказніку інфляцыі за красавік. Но даже этого вот уже мы видим, хватило, чтобы инфляция выросла и выросла довольно значительно, я бы сказал. Потому что вот 6 процентных пунктов, прибавка к годовой инфляции, это довольно много. Сёлета не было яшчэ і месяца, калі інфляцыя упісвалася б у 5% гадавы план ураду і Нацбанку. Гэта перакрэслівае створаны міністэрствам гандлю яшчэ на пачатку года графік дапушчальнага росту. Згодна з ім у красавіку інфляцыя мела дасягнуць 2,7%, ніяк не 6,5%. Згодна з падлікамі даследнікаў цэнтру Бэрок, па выніках года цэны ў сярэднім вырастуць да 9%. Пры аптымістычным сцэнары. У межах моніторынгу эканомікі Беларусі за 4 месяцы адмыслоўцы запыталіся ў беларусаў. Вот спустя 2,5 года ценового регулирования, как вы считаете, это решение оказалось скорее правильным или скорее неправильным? Около 63% сообщают о том, что это решение оказалось скорее правильным, и 20% сообщают о том, что они не могут определиться с ответом. Лакаматывам развіцця эканомікі з'яўляецца ўнутраны попыт, выкліканы неабгрунтаваным ростам заробкаў. Дзеля ўтрымання людзей на працоўных месцах ва ўмовах дэмаграфічнага спаду і дэфіцыту кадраў. Паводле Белстату, адмоўная сальда вонкавага гандлю спажывецкімі таварамі за год павялічылася ў 7,5 разоў. Значыць, завозілі тавараў больш, чымся прадавалі за мяжу. Внешний спрос конкретно в первом квартале практически сохранился неизменным, но если мы посмотрим на перспективу нескольких лет, он вошел в зону дефицита и в ней находится, что, забегая вперед, представляет серьезную угрозу для макростабильности. Эканамічныя чыноўнікі настойваюць, што расце галоўны эканамічны паказнік валавы ўнутраны прадукт. Вельмі істотна, аднак, што расце ён за кошт аб'ёму інвестыцыяў, звяртае ўвагу аналітык. Какова его подноготная, насколько, в какой мере он обусловлен натуральными механизмами и мотивами поведения фирм, а в какой степени административному стимулированию. За прывабнаю назваю інвестыцыі могуць хавацца дзяржаўныя выдаткі на выцягванне стратных прадпрыемстваў і іншыя падобныя захады. На фоне такога драйвера ВУП веснавыя паказнікі інфляцыі могуць падавацца кветачкамі ў параўнанні з тым, што чакае эканоміку на восень. Юлія Цяльпук, Белсат.
Расія адказная за знішчэнне над Донбасам грамадзянскага Боінга авіакампаніі Malaysia Airlines у ліпені 2014 года. Пра гэта афіцыйна заявіла Рада міжнароднай арганізацыі грамадзянскай авіяцыі. Больш за 10 гадоў таму у выніку трапляння ў самалёт снараду з расійскай ракетна-зенітнай установкі «Бук» загінулі 298 чалавек. Таксама Рада абвінаваціла Расію ў парушэнні Чыкагскай канвенцыі аб міжнароднай грамадзянскай авіяцыі, ды мае намер дабівацца кампенсацыяў. Рада заклікала расійскі бок пачаць перамовы з Нідерландамі і Аўстраліяй, бо найбольшая колькасць загінулых грамадзяне менавіта гэтых краінаў. Раней МЗС Расіі заяўляла пра выхад са згаданага расследавання. Тым не менш, невыкананне рашэнняў міжнароднай арганізацыі грамадзянскай авіяцыі можа мець наступствамі закрыццё паветранай прасторы для расійскіх авіакампаніяў. Чэргі па талончык каля паліклінікі, месцы, у якіх займаць даводзіцца яшчэ ўначы. Новая беларуская рэчаіснасць ці часовая лакальная з'ява. Аптымізм чыноўнікаў разыходзіцца з відэа, якія змяшчаюць у сацыяльных сетках нашыя суайчыннікі, вымушаныя ў гэткіх чэргах стаяць. Да прыкладу, ролік з Мазыра, змешчаны напярэдадні ў тык-току, за сотні сабраў больш за 343 тысячы праглядаў і амаль 1200 каментароў. Падрабязней Валера Руселік. Ведаеце, як выглядае бясплатная медыцына у Беларусі? Зараз покажу. Доброй раницы. Извините за вид. Вочище чичи не разлупились, потому что 4:30 Мозырская городская поликлиника. Я приехала занять очередь к травматологу. Я 7-я. Знаёмая картина? Падобная сітуацыя па ўсёй Беларусі. Яно і не дзіва. Нават афіцыйная статыстыка фіксуе нястачу медыкаў розных спецыяльнасцяў. Лік незакрытых вакансіяў даўно ідзе на тысячы. Зрэшты, тлумачыць педыятр Михаил Самборскі, нават у гэткай складанай сітуацыі можна зарганізаваць працу медыкаў больш па-людску. Не так, як я разумею, зроблена. Просто приходять зранку там і беруть ці талони, кому що достається. А запис, попередній запис, там, прас інтернет, можна щось придумати такое. А таксама перакіраваць частку пацыентаў, якія не вымагаюць удзелу менавіта доктара, да прыкладу, на фельчараў і медсёстраў. Дзеля справядлівасці дзяржава таксама шукае шляхі развязання праблемы нястачы медыкаў у краіне. Гэта і вяртанне на працу пенсіянераў, і рознага кшталту забароны на эміграцыю, і прывязванне да працоўнага месца маладых спецыялістаў абавязковай адпрацоўкай. А таксама грашыма. Гэтак маладым спецыялістам абяцаюць надбаўку 30% да акладу, а таленавітым медыкам з адмысловага кадравага рэзерву плюс 50% да акладу. Абсолютно дакладна. Грашыма гэта праблема не вырашаецца. Гэта не. Грошы, канешне, гэта там не на астатнім месцы такі стымулюючы фактор, але не галоўны. Галоўны гэта умовы працы. А для гэтага, падкрэслівае доктар, патрэбнае рэфармаванне ўсёй сістэмы аховы здароўя. Касметычнымі захадамі вылікаваць айчынную медыцыну нерэальна. І ў рэформах сістэмы аховы здароўя варта ісці ад самага пачатку. Вось да прыкладу. Ад права выпускнікоў медыкаў самастойна выбіраць месца будучай адпрацоўкі. Хаця, пра што гэта мы? Права выбару у Беларусі. Валер Руселік, Белсат. Папа рымскі Леў XIV можа наведаць Украіну з першым папскім візітам. Пра гэта са спасылкай на сваёй крыніцы паведамляе італьянскае выданне «Ля Рэпубліка». Выданне дадае, што прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі ўжо запрасіў папу здзейсніць апостальскі візіт у Кіеў, каб падарыць надзею украінскаму народу. Раней Леў XIV назваў расійскую агрэсію ва ўкраіне сапраўдным імперыялістычным уварваннем. Сярод іншых краінаў, куды можа выправіцца пантыфік, называюць Турцыю і Перу. У сваю чаргу, першым выразным паказнікам геапалітычнага бачання Льва XIV станецца аўдыенцыя з удзелам акрэдытаваных пры святым пасадзе амбасадараў,
Яе запланавалі на 23 лютага. Менш як праз 3 гадзіны стартуе першы паўфінал Еўрабачання ў швейцарскім Базелі. Шведы зноў фаварыты. Без палітычнага напружання не абыходзіцца і сёлета. Беларусь жа 4-й год запар не бярэ ўдзелу пасля адхілення ў 2021. За кім сачыць сёння і якая атмасфера ў сёлетняй сталіцы Еўрабачання, раскажа Марыя Сысой. Еўрабачанне праходзіць 69 раз. Першы ў 1956 быў таксама ў Швейцарыі, а ў 1988 перамогу гэтай краіне прынесла сама Селін Діон. Цяпер ціхі Базель з насельніцтвам 175 тысячаў прымае каля паўмільёна фанатаў конкурсу. У фаворы букмекераў Швецыя, якая перамагала ўжо рэкордныя 7 разоў. Дарэчы, як і Ірландыя. Гэта выдатнае пачуццё, я маю на ўвазе, мы не чакалі гэтага, мы прыйшлі з самага нізу ў Швецыі, перамогшы ва ўсім гэтым, і цяпер мы ўсё яшчэ тут, усё яшчэ на вяршыні. Гэтым разам, праўда, у шведаў не традыцыйны поп-гіт, а душэўная песня пад назваю «Толькі схадзіць у сауну». Эстонскага выканаўцу Томі Кэша з песняй «Эспрэса Мак'ята», якая завірусілася ў беларускіх карыстальнікаў сацыяльных сетак, таксама можна будзе пабачыць сёння. У гэтым годзе ў Еўрабачанні бяруць удзел 37 краінаў. У чацвер адбудзецца другі паўфінал, а ў суботу фінал. Цікава, што гэтым разам на конкурсе спяваюць на 20 мовах. Максімум з 1999-га, калі адмянілі правіла, што песні маюць быць на нацыянальных мовах. І шмат хто пачаў выбіраць англійскую. Беларусы 16 разоў выступалі на Еўрабачанні. Але з 2021-га наша краіна выключаная з конкурсу. Давайте уявім, каб мы маглі ўзяць удзел сёння. Каго б вы адправілі на конкурс ад нашай краіны? Калі ласка, пішыце ў каментарах, калі вам бяспечна. Марыя Сысой, Белсат. У сацыяльных сетках беларусаў процьма відэа пра холад у кватэрах. З пачатку траўня ў Беларусі пабіты 61 тэмпературны рэкорд. Людзі скардзяцца, што ўлады не ўключаюць ацяпленне. Беларусы ратуюцца як могуць цёплым адзеннем, абагрывальнікамі, электракамінамі, а нават нехта спіць у шапцы. С сегодняшнего или завтрашнего дня включат отопление в Гомеле. Ну, где включат? В садах, в музеях, больницах, поликлиниках, школах. Да, было принято решение, я прикреплю под видео информацию. Ну, то есть я и так озвучила. А у меня вопрос, а как вы думаете, а в квартирах люди не мерзнут? Дома холодрыга невозможно. Не выдержала и достала уже обогреватель, потому что вообще невозможно. 4-й день я не могу искупать даже в этой квартире своего ребенка. Все из-за того, что отключили отопление, хотя на улице было всего лишь 2 дня плюс 20, его отключили и все. Сейчас плюс 6 на улице и плюс 13 дома. Гаспадарства, у аб'ектыве гэта былі ўсе навіны, аднак наша трансляцыя працягваецца. Наперадзе інфармацыйна-публіцыстычная частка эфіру, якую мы правядзем разам з Віталём Бабіным. Ён ужо ў нашай студыі. Вітаю, Віталь. Добрый вечер, Юлія. Добрый вечер, гаспадарства. Сёння да нас далучыцца экс-палітзняволеная Антаніна Канавалова, а таксама палітык Павел Латушка. Пакуль агляд найцікавейшых публікацыяў з нашай старонкі. Белсат онлайн, запрашаю. Белсат паглядзеў на кошты сезонных прадуктаў у Менску, Варшаве і Вільні цяпер, ды суаднёс іх сярэднімі заробкамі ў Беларусі, Польшчы і Літве. Аказваецца, палякі і літоўцы могуць набыць бульбы ўтрая больш, чымся беларусы. Бульба пачынае вяртацца ў беларускія крамы, але па такіх цэнах, што і дранікаў не захочацца. Чыноўнікі вінавацяць пастаўнікоў, але і гэта не ўсё. Мясцовыя трускаўкі ў Беларусі значна даражэйшыя за замежныя. Каштуюць прыкладна на ўзроўні журавінаў. Калегі з інтэрнэт-рэдакцыі параўналі мінімальныя кошты на агуркі, бульбу, трускаўкі, кроп, пятрушку, радыску, цыбулю і цюльпаны на Камароўцы з рынкамі Вільні ды Варшавы. Замежныя цэны пералічылі ў беларускія рублі паводле курсу Нацыянальнага банку. Бульба аказалася таннейшай у Варшаве і ў Вільні. Таксама выявілася, што на адзін беларускі сярэдні заробак можна купіць такі набор прадуктаў 87 разоў на літоўскі, 141 раз на польскі заробак, 183 разы.
Падрабязней пра гэта і пра тое, як за год змяніліся кошты ў Беларусі, чытайце на сайце belsat.eu. Психолог Алла Мартинович прокомментовала пакаранне групы подлеткаў, якія ў Беларусі показывалі нецэнзурныя жэсты падчас салюту 9 траўня. Дзяцей прымусілі прасіць прабачэння на відэа, пры гэтым адна дзяўчына плакала. Таксама для іх правялі так званы урок памяці, дзе паказвалі кадры з жорсткай ваеннай стужкі «Ідзі і глядзі». На вопратку ж начапілі стужкі з чырвона-зялёным сцягам і кветкай яблыні. Гэтак Швецыя ўпершыню адправіць на конкурс не сур'ёзны поп-гіт, а камедыйны нумар з саунаю, каўбаскамі на грылі і самаіроніяй. Да таго ж краіну будзе рэпрэзентаваць бойс-бэнд з Фінляндыі. Галоўная ідэя нумару пад назваю «Толькі схадзіць у сауну» высмеяць стаўленне шведаў да фінаў і аспектаў іхнай культуры. Тэкст песні на вёраўскім дыялекце сумесі фінскай і шведскай моваў. На другім месцы ў букмекераў Аўстрыя з поп-операй пра няшчаснае каханне. Прэзентуе нумар квір-персона Йоганнес Піч з аўстрыйска-філіпінскай сям'і. Асноўная фішка выступу – арганічная сумесь класічнай і папулярнай музыкі, а таксама тэхна. Чытайце ў матэрыяле на сайце Белсату агляд іншых удзельнікаў сённяшняга паўфіналу Еўрабачання. Ну, уласна, пра Еўрабачанне, напэўна, яшчэ будзем гаварыць у нашых эфірах. Спадарства, а цяпер, уласна, той самы каментар Аллы Мартинович вашай увазе. З дзецьмі трэба гаварыць, а не пад прымусам паказваць, як іх караюць перад усім светам, упэўненая Алла Мартинович. Гэты тэрор, які здзейснілі над дзецьмі, іх выстаўлялі перад усім класам, ламалі іх псіхіку, ганьбілі перад усёй школай. Гэтых дзяцей рабілі сацыяльнымі інвалідамі, і ўвесь свет пра гэта пісаў і казаў. Сілавікі нейкую псеўдавыхаваўчую працу правялі, але ж у іх няма нармальных спецыялістаў, якія могуць ім падказаць, як адэкватную працу правесці. Гэта паказвае, што дзяцей нібы перамаглі, а фактычна зламалі. Дзеці чытаюць гэтую інфармацыю і перажываюць яшчэ больш, упэўненая псіхолог. Пра тое, як трэба правільна працаваць з дзецьмі ў падобных сітуацыях, чытайце ў адмысловым матэрыяле на сайце belsat.eu. Александр Лукашенко шмат разоў заклікаў беларусаў выбіраць адзенне айчынных вытворцаў і асуджаў тых, хто выбірае замежныя брэнды. Асабліва даставалася моладзі. Сам узурпатар, аднак, не прытрымліваецца уласных рэкамендацыяў. Гэтак на парадзе перамогі ў Маскве ён з'явіўся з рэменем Hermes коштам прыблізна $1000 США. Не адстаюць і сыны Лукашэнкі. Калегі з інтэрнэт-рэдакцыі прааналізавалі здымкі ў кнізе «Наш прэзідэнт», што выйшла сёлета ў студзені. Напрыклад, Дмітрый Лукашенко апрануты ў пола італьянскага брэнду прэміум-класу Стефано Рыччы, што каштуе каля $900. Адметна, што менавіта італьянскі касцюм калісьці быццам бы падаўся Александру Лукашэнку занадта дарагім. Маўляў, падчас першага прэзідэнцкага тэрміну ён замовіў сабе гарнітур Брыёні, а даведаўшыся цану, сказаў, цытата, «Не, гэта першы і апошні касцюм. А дзе нашае чыноўніцкае атэлье? А чаму яно не шые? Чаму мы павінны шалёныя грошы плаціць?» Мікалай жа і Віктор Лукашэнкі любяць нямецкі Hugo Boss. Падрабязней пра густы тых, хто настойліва заклікае купляць беларускае, чытайце на сайце belsat.eu. Што думае Павел Латушка пра новыя выбары ў каардынацыйную раду, а таксама пра скрадзеныя грошы з рахунку Анжэлікі Мельнікавай. Ужо неўзабаве абмяркуем гэтае пытанне з палітыкам. Далучайцеся. Студыя Белсат вашай увазе. Стартуе галасаванне за спікера каардынацыйнай рады. Цягам 24 гадзінаў дэлегаты КР могуць падтрымаць аднаго з двух прэтэндэнтаў на гэтую пасаду. Ад фракцыі беларусы ў спікеры балатуецца бізнесовец, блогер і вядоўца Александр Кныровіч. А каманда Латушкі і Рух за свабоду выставілі на гэты пост намесніка кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення Артёма Брухана. Пасада спікера каардынацыйнай рады вызвалілася пасля знікнення Анжэлікі Мельнікавай. Напярэдадні кіберпартызаны паведамілі, што з 22 студзеня да 24 сакавіка 2025 года яна вывела з рахунку фонду Беларусь Ліберці на асабістыя патрэбы
больш за 150 тысяч долларов. З гэтае нагоды у эфіры праграмы «Студыя Белсат» Александр Кнырович раскрытыкаваў НАУ і фракцыю «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду». Хто зрабіў умовы, каб было магчыма грошы, выдаткаваныя з сродкаў донараў на працу Координацыйнай рады, аддаць на асабісты фонд Анжелікі Мельнікавай і не кантраляваць яе не тое, што адзін дзень, тыдзень, а некалькі месяцаў не кантраляваць. Мне падаецца, што тое, што зрабіў калісьці Павел Латушка, разам з кіруючай групай Координацыйнай радзе, калі ён казаў аб тым, што зараз мы прыйшлі, вы пастойце ў баку, мы зробім усё як трэба. Вось зараз мы бачым, як трэба. Ніякай адказнасці, ніякай справаздачнасці, ніякага кантролю. Уласна, Павел Латушка, фракцыя каманды Латушкі і Руху за свабоду, а таксама кіраўнік НАУ нашай студыі, спадар Павел, вітаю вас, добрый вечар. Добрый вечар, вітаю вас. Чулі вы, спадар Кнырович, у нашым эфіры усклаў віну на сітуацыю з Мельнікавай. На вас асабіста, што вам ёсць адказаць яму? Па-першае, давайте базава разберемся з вельмі важнаю рэчаю. Фундацыя «Беларусь Ліберты» ніколі не належала НАУ, ніколі не належала коаліцыі Латушкі і Рух за свабоду. Яна не належала нават Анжелікі Мельнікавай. Гэта фундацыя паважанай і вельмі шанаванай праз усіх нас ініцыятывы кіберпартызаны. Якія правілы існавалі ўнутры гэтай фундацыі, мне цяжка каментаваць. Па адпаведнасці з гэтымі правіламі Анжеліка мела, як мы разумеем, права распараджацца гэтымі сродкамі. Анжеліка займалася фандрайзінгам для каманды НАУ, але ніколі да фундацыі, якая забяспечвае дзейнасць, размеркаванне сродкаў, фундацыя НАУ не мела, як і мы не мелі да Беларусь Ліберці. Таму гэтае абвінавачанне спадара Кныровича просто абсолютная хлусня. У мяне пытанне да спадара Кныровича. Можа, спадар Кнырович зможа нам усім, як кіраўнік фракцыі Кнырович Ягораў, публічна прадставіць Кнырович Ягораў, публічна прадставіць справаздачу аб дзейнасці Координацыйнай рады другога склікання. Бо мы да гэтай пары не атрымалі звесткаў, якія сродкі атрымлівала Координацыйная рада другога склікання. Да я належаў спадар Кнырович і спадар Егораў. Якая фундацыя атрымлівала гэтыя сродкі? Як яны размяркоўваліся? Хто атрымаў гэтыя сродкі? Мы ставілі гэтае пытанне падчас выбараў, ніколі адказу мы не атрымалі. А ён мае такую інфармацыю? Павінен мець, ён член Координацыйнай рады другога склікання. Чаму ён гэтае пытанне не ставіць да сваёй фракцыі, калі Егораў быў спікерам Координацыйнай рады другога склікання? Але ж ненармальная сітуацыя, спадар Павел. Знікаюць грошы, такія вялізныя грошы, у прынцыпе, доступ да якіх мела спадарня Мельнікава, дарэчы, ваша пратэжэ. І гэтыя грошы таксама вызначаліся... Гэта дэмакратычны інстытут. Падчас як выбараў Координацыйнай... Вы вылучалі спадарню Анжеліку Мельнікаву на пасаду спікеркі Координацыйнай рады. Яна працавала вашай асабістай памочніцай. Не працавала на асабістай памочніцы, гэта хлусня. А якую версію гэтых хотел вы бачыце? Это была аперацыя спецслужбаў? У меня няма асабістых памочніц, гэта першае. Яна працавала ў камандзе НАУ як фандрайзер каманды НАУ. Яна менавіта адказвала за гэта. Яна камунікавала з донарамі. Ніякіх прэтэнзій, як сказалі шанаваныя арганізацыі кіберпартызаны. І таксама я пацвярджаю, як кіраўнік НАУ, да Анжелікі Мельнікавай, да пачаткаў 2025 года у нас не было. Гэты чалавек вельмі змястоўны, вельмі адказны, вельмі мэтанакіраваны і вельмі праактыўны. Давайте паглядзім, што адбылося. Па-першае, яна, калі абралася спікерка Координацыйнай рады, дамаглася, я магу гэта адказна сказаць, што парламент Польшы, Сенат Польшы прызнаў Координацыйную раду парламентам эміграцыі. Яна дамаглася, бо я быў побач з ёй на паседжанні парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Яна выступала публічна аб непрызнанні Лукашэнкі прэзідэнтам краіны пасля сфальсіфікаваных выбараў 26 студзеня. Яна выступала публічна, гэта ўсё ў інтэрнэце. Яна ставіла пытанне аб адказнасці Лукашэнкі перад усімі парламентарамі Савета Еўропы. Дарэчы, там былі дадатковы элемент па яе ініцыятыву уведзены аб прызнанні Координацыйнай рады парламенцкай асамблеі. Як гэта стасуецца з тым, што зніклі грошы з рахунку Беларусі? Першае, мы да гэтай пары з вами не ведаем матывацыю гэтых дзеянняў. Это галоўнае пытанне. Гэта галоўнае пытанне. Вы ведаеце на яе адказ? Я не ведаю, я пытаюся вам. А што вы думаеце? Значыцца, давайте разберемся. Зараз, калі ідзе следства, следства вядзе спецслужба Польшы, агентства ўнутранай безопасности, пад наглядам Нацыянальнай прокуратуры Польшы. Калі я падаў заяву ў паліцыю Польшы, пасля гэтага у меня было некалькі сустрэч. Я інфармаваў грамадскасць аб гэтых сустрэчах. Уже аналізуючы гэтай сустрэчы сёння, я магу сказаць, што ставілася пытанне аб магчымым пераводзе сродкаў з рахунка фундацыі кіберпартызану. Сёння я разумею, што спецслужбы Польшы на той момант ведалі,
што сродкі былі пераведзены. Але пры гэтым узбуджана крымінальная справа па артыкуле 189 крымінальнага кодекса Польшчы нацыянальнай пракуратурай Польшчы, самым вышэйшым органам пракуратуры Польшчы, аб незаконным утрыманні, пазбаўленні волі, свабоды чалавека, яе і яе дзяцей. Ну, вас як юрыста на што наводзіць, на якія думкі? Гэта значыць, асноўная версія ў спецслужбу – гэта незаконнае пазбаўленне свабоды. І менавіта па гэтым артыкуле вядуць спецслужбы Польшчы пад наглядам Нацыянальнай пракуратуры Польшчы следства. Давайце пачакаем. Яны ведаюць больш, чым мы з вами. Мы не ведаем матываў. Я не мог гэтага ведаць, ні член каманды НАУ ніводны не мог ведаць, таму што мы не маем доступу ні да рахунку кіберпартызанаў, не мелі і не можам мець. Гэта натуральна. Пры ўсёй павазе да гэтай арганізацыі гэта пытанне, якое трэба ставіць кіберпартызанам. Уявіце сабе, да нас прыходзіць чалавек, які працаваў у кіберпартызанах. Это самая шанаваная арганізацыя. І мы, зразумела, прымаем чалавека як верыфікаванага чалавека, бо мы ўсе звяртаемся да кіберпартызанаў. Яна прыйшла да вас пасля таго, як працавала ў кіберпартызанах. Абсалютна. І гэта был адзін з важнейшых элементаў верыфікацыі яе дзейнасці. Я ведаў вельмі добра Зміцер Шагельскі, можна яго запытацца. І не было ніякіх нараканняў. Ну, абсалютна. Уявіць сабе, мы можам кантраляваць прыватнае жыццё чалавека. Не. Давайте адкажам на пытанне. Я амбасадар, міністр. Я ведаю, як працуюць спецслужбы, як працуе дзяржава. Вось учора, я думаю, вы падавалі навіны аб тым, што быў падпал і выкрыццё тых, хто зрабіў падпал буйнога супермаркета пад Варшавай. Працавала 55 пракурораў Польшчы на працягу года, каб высветліць, што гэта было зроблена на заказ расійскіх спецслужбаў. Мы у нашых дэмакратычных структурах маем выведку, контрвыведку. Мы можам гэта зрабіць. Яшчэ адзін вельмі важны элемент. Супраць нас ідзе вайна. Рэальная вайна. Што адбылося ЧБК? Чорная кніга Беларусі. План перамога. Пазней, план перамога. Байпол. Зараз атака кіберпартызанаў. Што адбылося з беларускім ГНО? Зараз атакуюць НАУ, атакуюць Коордынацыйную раду. Да гэтага знікнення Верамейчыка. Я хачу запытацца ў спадара Кныровіча. Спадар Кныровіч, калі Вадзім Пракоп'еў пазваніў мне і папрасіў падтрымаць фракцию Кныровича, Ягорова и Прокопьева по пытаниях Веремейчика, мы сказали, конечно, мы не будем спекулировать на зникнении Веремейчика. Чему вы не информовали громадство 4 тыдні, что он зник? Чему вы не доказали ему допомогу легализации у Литве и у Польши? Я скончу. И он оказался у Вьетнаме, и он был выкраден спецслужбами. И мы подтрымліваем вас, бо спекуляваць на жыцці, на лёсе людей нельга. Чему он мае право зараз сцвярджаць, что Мельникова злачынец? Гэта мы можем высветліць толькі тады, калі будзе абвінавачанне прокурора і будзе завершена. Я не пачуў, што спадарня Мельникова са словаў спадара Кныровіча з'яўляецца злачынцам. Ён сказаў, што проста адказнасць на гэту сітуацыю ляжыць канкрэтна на вашай фракцыі і на вас асабіста. Адказнасць ляжыць на ўсіх. Я пытаюся пра Коордынацыйную раду другого склікання. Дзе адказнасць Кныровіча як члена КР, няхай справаздачыць. Гэта адказнасць наша агульная. Я не адыходжу ад адказнасці. Але Анжеліка Мельникова, і гэта могуць пацвердзіць усе члены нарады фракцыі, поинформовала нараду фракции о подаче заявки, поинформовала нараду фракции о подтверждении отрымания гранта. Усе ведали, ніхто, ніводны член нарады фракции, а туды ўваходзяць усе фракции, усе 8, у тым ліку і апозіцыя, якая лічыць сябе апозіцыяй, не поставіў нават ні слова пытання. Так это ж лагічна просто подзяліць хаця б валоданне гэтым рахункам на некалькі чалавек, нейкую раду стварыць. Ну, пытанне, чаму так атрымалася? Чаму яна карысталася рахункам і ўнутранай працэдуры гэтай ініцыятывы не забяспечылі бяспеку, калі мы лічым, што яны менавіта гэтым займаюцца? Но это не пытанне да нас. Спадар Павел, напэўна, вы ведаеце пра расследаванне журналістаў, якое было апублікаванае ў польскім выданні «Палітыка». Вы самі каментавалі гэтую справу. Ёсць версія, што яна паляцела на Шры-Ланку, далей кудысьці яшчэ, у Дубаі зараз. Як вы разглядаеце гэтую версію? Ну, па-першае, уявіць сабе, жанчына з 2 маленькімі дзеткамі, дачушкамі, ездзіць па свеце, хаваецца. А яна ж у Беларусі з бацькам, так бацька хаваецца. Ну, мы ніколі не атрымалі відэопацверджання, правда? Мы не можам гэтага сцвярджаць. Дарэчы, я магу сказаць сёння больш, менавіта праваахоўчыя органы ставяць пытанне, ці сапраўды дзеці знаходзяцца ў Беларусі. Гэтае пытанне я атрымаў. Ёсць сведчанне людзей, якія бачылі разам з бацькам 2 дачок у Нясвіжы. Праваахоўчыя органы Польшы ставілі пытанне, ці сапраўды яны знаходзяцца на Беларусі. Гэтага ніхто не пацвердзіў. Мы не маем візуалізацыі пацверджання. Рэальных сведчанняў няма, гэта праўда. Вось гэта праўда. Жанчына з 2 дзеткамі ездзіць па ўсяму свеце. Скрала грошы. Ну так лічыцца, да? Зараз хтосьці агульна так спрабуе сфарміраваць гэтую пазіцыю. Грошы зніклі.
она будзе ўсё жыццё так бегаць, як махлярка, альбо яе дзесьці затрымае рэжым і вымусіць яе вярнуцца ў Беларусь, дзе она скажа, што прабачце, Александр Григорьевич, я была вінаватая, я заклікала вас прыцягнуць да адказнасці, выдаць вам ордер на арэшт, не прызнаваць вас прэзідэнтам, а вы лепшы кіраўнік. Замест ордера давайте вам дорым орден і давайте помнікі вам паставім. Вось што хоча рэжым. Зараз ідзе вайна. Массированная война супраць наших институтов. Давайте будем отказанными. Это можно сказать, что демократычныя силы ў дадзеным выпадку могуць прызнацца, што яны слабыя перад сілай гэтага рэжыму. Слухайте, напэўна, сілы у нас менш. Ну, уявіце сабе. Напрыклад, учора Артём Брухан, як кандыдат на спікера Координацыйнай рады, атрымаў шантаж, пагрозы з боку спецслужбаў на свой телефон. Гэтыя пагрозы, шантажу... Што за шантаж? Фактычна яму ствараюцца рызыкі ад удзелу ў палітычнай дзейнасці. Гэта спецслужбы? Гэта спецслужбы Лукашэнкі. Падобныя захады былі з боку спецслужбаў на працягу ўсяго красавіка. У адносінах некалькіх нашых членаў. А Мельніковай пагражалі? Так, у красавіку 2024 года. Тады, калі... Давайте яшчэ раз узгадаем. Гледачы павінны гэта памятаць. Лукашенко, красавік 24 года, выходзіць і публічна кажа, хто... Вы што там, раду вырашылі абраць? Крымінальныя справы. Крымінальныя справы. 257 крымінальных справ адносін да ўсіх. Пазней ён сказаў, маёмасць. І у нас, у камандзе, практычна ўсіх арыштаваная маёмасць. Усіх, хто пайшоў у Координацыйную раду. Наступны сказал, родныя блізкія. Яны пачалі шантажаваць роднымі блізкімі. І тое самае атрымала Анжеліка ў красавіку 2024 года. Але муж яе спокойно ездзіў у Беларусь. Вось это дзіўна. Ну, это дзіўна, правда. Вы задавалі ёй гэтае пытанне, як так адбываецца? Па мужу была пытанне, і была вельмі дакладная камунікацыя з ёй, што пасля таго, як яна выбіраецца спікеркай Координацыйнай рады, яе муж не можа ездзіць у Беларусь. І наколькі мы ведаем, яна прытрымлівала гэта слово. Але давайте так шчыра. Я магу вас абавязаць зараз пайсці на вуліцу X ці на вуліцу Y. Кожны чалавек, ён прымае рашэнне. У нас няма інструментаў, каб вымусіць на чалавека рашэнне штосьці прымае, рабіць. калі гаворка ідзе пра асабістую бяспеку, у тым ліку родных людзей, якія ідуць у такія пасады у дэмакратычных сілах. Вы журналіст, вядомы журналіст грамадска-палітычнага тэлебачання, які мае вельмі дакладную пазіцыю супраць рэжыму. Вы таксама прымаеце рашэнне. Кожны з нас кожнага дня прымае рашэнне. Калі рэжым хоча забіць, калі рэжым хоча выкрасці, вы таксама давалі рэпартажы мінулы тыдзень, КДБ паказвае, з верамейчыкам, што адбылося, выкраданне. Яны робяць гэтыя крокі, не лімітуючы сабе ў сваіх дзеяннях. Гэта вельмі важна зразумець. Спадар Павел, сапраўды, у Анжелікі былі дзеці і была сітуацыя, якую можна было маніпуляваць. А як забяспечыцца ад гэтага надалей? Я ведаю, што ў Координацыйнай радзе гэта пытанне абмяркоўвалі, цяпер абіраюць спікера. Так, ці трэба выбіраць асобу, якую нічога не звязвае з Беларусю? Не, слухайте, ну так мы можем далеко дайсці. Па-першае, Анжеліка таксама была і грамадзянкай Польшы. Давайте яшчэ браць Але атрымала толькі ў снежні 24 года. Так, яна як грамадзянка Польшы, неважна, калі яна атрымала, яна прайшла поўную праверку польскіх спецслужбаў. Агентства ўнутранай бяспекі, агентства выведкі, Міністэрства ўнутраных спраў і пагранічнай службы Польшы. І не было ніякіх пытанняў да яе. Ці мы з вами можам сабе ўявіць, што мы створым у Координацыйнай радзе, ці ў дэмакратычных сілах структуру, якая будзе больш моцная ў праверцы. Дзяржавы пад атакай, колькі актаў сабатажу у Літве, у Польшы, у Германіі, тэрарыстычных атакаў, яны не ў стане кантраляваць бяспеку. Ну, агульна яны кантралююць, але колькі прыкладаў, калі людзі, напрыклад, той жа суддзя, як он, Шмыд пераехаў, дзяржава не ў стане скантраляваць. А мы хочам, каб дэмакратычныя сілы гэта зробяць. Давайте будзем рэалістамі, давайте не будзем гуляць проста у школьнікаў. Гэта нерэальна. Але гэта не азначае, што не павінны быць захады самабяспекі. Калі, напрыклад, у нас супрацоўнік каманды хоча паехаць у нейкую краіну, якая з нашага пункту гледжання рызыкоўная, я шчыра кажу, я не рэкамендую вам туды ехаць. Але калі ён мне кажа, што я не бачыў сваю матулю 3 гады, і толькі адзіны спосаб, каб сустрэцца, я паўтараю, гэта рызыкоўна. Вы можете трапіць у пастку, але ён едзе. Я не магу яго вымусіць. Кожны чалавек прымае рашэнне, рызыкуючы сваёй свабодай, а часамі і жыццём. Разам з тым, спадар Павел, праходзяць выбары ў Координацыйную раду, і зноў вылучаны прадстаўнік ад вашай фракцыі Артём Брухан. Больш ахвочых не знайшлося?
Мы праводзілі двойчы паседжанне. Дарэчы, калі была справа з Анжэлікай, мы разглядалі ўсе кандыдатуры. Самаотвод узяў Юрый Габарэвіч, самаотвод узяў Алесь Михалевич, самаотвод узяў Уладзімир Астапенко. Я не пайшоў, і гэта была моя палітычная пазіцыя з самага пачатку, бо спекуляцый на гэты конт было шмат. Я не хачу ствараць другі цэнтр, які будзе ўспрымацца ў грамадстве нібы супрацьвага офісу Светланы Ціхановскай. Гэта моя была прынцыповая пазіцыя. Мы працуем разам. Я намеснік у кабінеце. Таму Артём Брухан на той момент таксама ўзяў самаотвод, і прыйшла чарга, і Анжэліка сказала, я гатова прыняць на сябе гэтую місію. Яна ўзяла. На сённяшні дзень абсалютна лагічная сітуацыя. Размовы былі з тым ліку з тымі людзьмі, пра якіх я казаў. Артём сказаў, я гатовы ўзяць на сябе адказнасць. Але цяпер ідуць пагрозы на адрас Артёма Брухана. Як вы сведчыце, ці гэта не паслужыць таксама? Ну, добра, мяне двойчы хацелі забіць. Што мне, зайсці з дэмакратычнага руху? Так я кажу Лукашэнку. Не зайду. Можаш забіць. Я не зайду з дэмакратычнага руху. Я ўпэўнены ў тым, што ты будзеш сядзець у турме. Мы зробім усё, каб ты атрымаў адказнасць у міжнародным крымінальным судзе, у спецыяльным трыбунале адказнасці за агрэсію супраць Украіны. Мы ніколі не былі так блізкімі да адказнасці Лукашэнкі. Таму ён ваюе з намі. Ніколі справа Беларусі не была у прокурора міжнароднага крымінальнага суда у парадку дня. Яна прапісана, зайдзіце на сайт. Ніколі не было перададзена столькі сведчанняў, ніколі не была апрацавана стратэгія юрыдычная, калі ўрад краіны, замежнай краіны, распачаў гэтую справу. Што я учора рабіў у Вене? Таксама пытанне адказнасці. Мне падаецца, Лукашэнку гэта мала хвалюе. Піша артыкулы на Фейсбуке, просто ходзіць каментуюць, а хтосьці робіць справу. Калі ўвесь авіапарк Лукашэнкі пад санкцыямі амерыканскімі, калі за гэты час наша фракцыя 2 санкцыйныя спісы, чаму Лукашенко вызваляе палізняволеных? Таму, што на яго ціснуць санкцыі. Паглядзіце кожнае яго выступленне апошняе публічна. Ён усюды кажа санкцыі, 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 таму што ціск. І ён будзе адказваць за злачынствы супраць беларусаў. Спадзяёмся на гэта. Пра палітзняволеных пагаворым ужо неўзабаве. Вам вялікі дзякуй за гэтую размову. Павел Латушка, гаспадарства кіраўнік НАУ і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету нашай студыі. Стала вядома пра смерць былой палітзняволенай. 39-гадовая Ганна Кандраценка пайшла з жыцця яшчэ 5 лютага сёлета, паведаміла выданне «Наша Ніва». Жанчына памерла ад раку, які ёй дыягнаставалі яшчэ за кратамі. У яе засталіся самотная маці-пенсіянерка. Ганну Кандраценку затрымалі ў траўні 2022-го, а ўжо ў ліпені суд Ленінскага раёну Магілёва агучыў вырак 3 гады калоніі. Жанчыну прызналі вінаватай паводле 3 крымінальных артыкулаў, у тым ліку за нібыта абразу Лукашэнкі і абразу прадстаўніка ўлады. Адбываць пакаранне Ганну Кандраценку адправілі ў гомельскую калонію нумар 4. Паводле былых палітзняволеных у атрадзе яна атрымалася асобна ад астатніх, аднак паступова пачала адкрывацца. Праз працу на швейнай вытворчасці гаспадарыні Ганны стаў прагрэсаваць псарыяз. Яна хавала рукі, раздзірала іх. Аднак з гэтай працы яе ніхто не здымаў, а лячэнне ў санітарнай частцы плёну не дало. У 2023-м Ганну Кандраценку асудзілі яшчэ да года зняволення за нібыта абразу прадстаўніка ўлады. Пасля вяртання ў калонію жанчыны дыягнаставалі рак шыйкі маткі, аднак датэрмінова яе не вызвалілі. Ганна Кандраценка выйшла на волю 20 чэрвеня летась. Антаніна Канавалова была палітзняволеная ў нашай студыі. Вітаю, добрый вечар, спадарня Антаніна. Як я даведаўся, літаральна некалькі секундаў таму вы ведалі Ганну Кандраценка. Што можаце распавесці, які вопыт камунікацыі з ёй быў у вас у калоніі? Ну, Анна Кондраценко, я уже нашей Ниве давала пару слов про нее. Это прекрасная девочка, я по-другому, я женщина, и, наверное, мне не повернется язык ее назвать. Она очень худенькая. Она всегда ходила, улыбалась, несмотря на ее заболевание, когда мы уже узнали о том, что она болеет, она все равно ходила с улыбкой. Мне почему-то вот она запомнилась, когда она зимой в синей телогрейке, в шапке вот этой вот темной, которую давали в колонии. Теплых рэчаў у яе не было, вось кажа Юрина Шчасная, напрыклад. Да, у нее не было помощи. Мама у нее была в пожилом возрасте, где-то она жила под Могилевской областью. Мы пытались искать маму через родственников, но нам не удавалось выйти на ее контакт. А калі яна ўжо выйшла з калоніі, ці вы з ёй кантактавалі нейкім чынам? Нет. Не получилось. Но я знаю, что ее вывозили в Гомеле несколько раз в город. Она ездила.
А потом уже, когда она вернулась, она побыла несколько дней в колонии, и ее отправили уже на этап для нового уголовного дела. Уласна, на вашу думку, чаму паўстаў вось гэты год дадатковы за непадпарадкаваннем, бо яна была цяжка хворая, і ўсе пра гэта ведалі? Это была помста? Я думаю, что это... Не знаю, как объяснить. Аня была достаточно спокойным человеком. Она никогда не конфликтовала ни с одним сотрудником администрации. Она никогда не конфликтовала с мастером на фабрике. Но почему-то именно к ней было такое немножко привзятое отношение. То есть если она где-то на фабрике пыталась присесть в свободное от работы время, то сразу же прилетала мастер и начинала на нее почему-то кричать. По какой причине, мы не знаем. Мы не знаем, по какой причине случилась вот эта ситуация с новым уголовным делом. Вполне возможно, может быть, сами сотрудники надавили на то, чтобы она написала так называемую явку. То есть это явка в колонии достаточно такое дело очень интересное. То есть то, что они не могут раскрыть, они как бы предлагают человеку взамен на какие-то блага и таким образом себе вешают звезды. Як Ганна Кондратенко трымалася за кратамі ўжо з дыягнаставаным анкалагічным захворваннем. Пра гэта нам апавяла былая палітзняволеная Ірына Шчасная, якая ў гомельскай калоніі таксама, як і спадарня Антаніна, была разам з Ганнаю. Давайте паслухаем. Аню вывозили на Гомель, там яна была пэўны час, калі я маю на увазе больницу гомельскую. Потым яе зноў прывезлі ў зону, неяк яна там лічылася ў санчасткі, але ўжо тады з фабрыкі яе знялі. То бок яна знаходзілася апошнія месяцы ў атрадзе. Я мела дзе размову, калі сама хадзіла піць лекі, і вось на тым пункце выдачы лекаў я сустрэла Аню, мы размаўлялі, я вельмі шмат намагалася выведаць пра яе стан здароўя, але яна мяне ўвесь час запэўнівала, як і іншых дзяўчат, што не хвалюйцеся, ўсё добра, ўсё будзе добра, дзяўчаты. Вось, на жаль, гэта проста яе такая уласная рыса, не скардзіцца. Чалавек усё трымаў у сябе. Спадарня Антаніна, тут у нашым чацікі перадаюць вам прывітанне, кажуць, што вы моцная дзяўчына, хай у вас усё атрымаецца. Таксама хтосьці сярожа піша, што памятае вас па школе нават. Так што глядзяць наш эфір. Спадарня Антаніна, вы ўжо распавядалі Белсату пра ўсе жахі, якія адбываліся ў гэтай гомельскай калоніі, але што самае страшнае для вас было, што зараз ужо па часе нейкім, калі вы ўжо вярнуліся да нармальнага жыцця, наколькі ўвогуле вярнуліся да яго? Давайте отвечу на первый вопрос. Самое страшное было это разлука с детьми. Это как для любой мамы. То есть дети для меня это все в жизни. Поэтому, конечно, потерять детей на 4,5 года это достаточно тяжело. Когда ты можешь их видеть только раз в месяц по видеосвязи, то не всегда. Потому что видеозвонок – это такая вещь в колонии. Если ты не дозвонился с первого раза, перезванивать тебе никто не будет. А гэта можа адбыцца ў любы час, вам могуць дазволіць, так? Я разумею, калі не взяли слухаўку там, то... Да, это определенное время дается. Это в основном всегда, когда ты идешь на вторую смену на фабрике. Этот звонок может быть с 8 утра и до часу дня приблизительно. Для дзяцей в любое время. Так, для дзяцей хіба гэта таксама быў вельмі балючы і вельмі складаны досвед. Пра што яны вам распавядалі, калі вы побачылись? Настя мне старалась рассказывать стихи, которые выучила. Я почему-то помню первый наш разговор. Я, конечно, при всех наших видеозвонках я старалась не плакать, чтобы они не видели моих слез, но это достаточно было тяжелым моментом. Если я не расплакалась на видеозвонке, я обязательно выйду и заплачу после него. Мы бачылі вось гэтыя відэа кадраў, якія апублікавала ваша маці ў Фейсбуку адразу падчас вашай сустрэчы з дзецьмі. Вы тады яшчэ сказалі, што вы памятаеце яшчэ мяне, вашу маму, як цяпер ваши стасункі, як яны прывыклі? Да, они ко мне привыкли. Они привыкли с того момента, когда мы увиделись, потому что я уже давала где-то, с первых минут, потому что они все время «мама, мама». Сейчас у меня Ваня, это единственный вопрос, который он мне задает, это «ты от нас не уйдешь?».
Ну, конечно, я отвечаю, что я уже всегда буду с ними. И они как бы пытаются мне все рассказать. Они со мной спят, хотя у них есть свои кровати, да. То есть на протяжении всего времени им не хватало мамы, с которой они хотят постоянно обниматься. Они постоянно там меня... Настя меня сейчас начинает учить польскому языку. Угу. У вас такая ўзаемная атрымоўваецца дзяленне вопытам. Спадарня Антаніна, хацеў бы вярнуцца да нашага другога пытання, вось да тых цяжкіх умоваў, якія перажываюць жанчыны ў гомельскай калоніі. Выявілі анкалогію у спадарні Ганны Кандраценкі, аднак не выпусцілі яе. Як увогуле там вядзецца абследаванне, то бок як дыягназуюцца такія вось хваробы, як лечаць? Ці ёсць на гэта там магчымасці? Что касается Ани, у него была онкология по гинекологии, да? Гинеколог в колонии есть, но попасть к нему достаточно тяжело. Что касаемо других врачей, то это только терапевт еще есть и психиатр, да, если я не ошибаюсь. Ну, может быть, кабинет ЭКГ какой-то есть. Достаточно быстро выявить онкологию колония не может. Это уже если только при осмотре, и то, если вы этого добьетесь, это займет достаточно большое количество времени, потому что я сама через это проходила, я знаю, что это такое, чтобы тебя осмотрели по твоему заболеванию и вывезли куда-то на город. Это может быть пройти год и больше. У вас як праходзіла вось гэта? Ну, ведаю, што па аповедам часамі доктар аддасць там таблетку анальгіна, маўляў, вось лечыся. Коли там серьезное захворывание, правда? Я не думаю, что именно что касаемо онкологии есть какие-то лекарства в колонии. Я думаю, их нету, их не существует. Максимум, что они могли делать, это вывозить на химиотерапию. Все. При канцы нашай размовы яшчэ пытанне пра вашага мужа, якога судзілі разам з вами прыкладна ў той жа самы час. Ён, калі не памыляюся, ва ваўкавыскай калоніі, ці ёсць нейкая сувязь з ім? Нет, связи у меня с ним нету, письма не доходят от меня туда, и он тоже как бы сейчас на данный момент не пишет. Есть подозрение, что, скорее всего, он опять в ШИЗО. Альбо блокуюць перапіску, таксама Да. можа быць такая верагоднасць. Ему буквально вот недавно запретили видеозвонки со своими детьми, то есть не подписали. Вельмі спадзяемся, што ў хуткім часе ўсе палітвязні, не толькі ваш муж, выйдуць на свабоду. Вам зычым поспеху, усяго самага цёплага, найлепшага. Дзякую вам вялікі, што знайшлі час прыйсці ў нашу студыю гаспадарства. Антаніна Канавалова, былая палітзняволена ў нашай студыі. І ў канцы гісторыя са шчаслівым канцом. Працаўнікі адной з крамаў Бабруйску звярнуліся ў службу 112. Падставою для званка ратавальнікам стаўся жаласны піск з вентыляцыі. Прадстаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў дэмантавалі частку сцены ў краме. Аказалася, на дапамогу клікалі кацяняты. Як яны туды трапілі, не удакладняецца. Кадры ратавальнай аперацыі глядзіце без каментара. О, тут все, принимай. Чуть под стол залез. Ловите, вот опять заскочит. Давайте его. Все живые. Ой, какая черная Все живые. О, посмотрим. Откройся. вот они, все трое живы. І на гэтым у нас усё. У студыі Белсат ставіце упадабанні, каментуйце нашу трансляцыю. Я бачу, што вы гэта актыўна робіце. Калі гэта для вас бяспечна. Больш навінаў у нашым тэлеграме. QR-код для пераходу на яго можна пабачыць на вашых экранах. А цяпер найцікавейшыя матэрыялы з сацыяльных сетак. Белсат онлайн запрашаем. Чаму афіцыйны беларускі дзяржаўны герб насамрэч і не герб увогуле? Нашыя калегі з СМР-рэдакцыі падрыхтавалі эксплэйнер у гэтым пытанні. Цалкам тлумачэнне шукайце ў тык-ток-аккаунце Белсату. Мы ж прапаноўваем вашай увазе фрагмент гэтага відэа. Рэч у тым, што гербы ўсіх еўрапейскіх краін і нашых суседзяў адпавядаюць строга сфармуляваным правілам, якія рэгулююць стварэнне і выкарыстанне гербаў. Гэтая сістэма правілаў сфармавалася ў Еўропе 12 стагоддзя і ўтрымлівае нормы адносна колераў, фігур, кампазіцыі, а таксама сэнсавага значэння сімволікі.
І вось крыху зменены герб БССР, які сёння выкарыстоўваецца ў Беларусі, гэтым правілам не адпавядае. Напрыклад, парушаецца правіла колераў. Усе элементы герба мусяць выдзяляцца, метал не кладзецца на метал, а колер на колер. У той час, як на нашым афіцыйным гербе залаты контур Беларусі ляжыць на залатых промнях сонца. Не кажучы ўжо пра тое, што контур краіны абсалютна нетыповы элемент, роўна як і зорка, пшаніца і стужка. У прамове на парадзе да дня перамогі ў Менску Лукашэнку нечакана закрануў не толькі нямецкіх захопнікаў, але і іхных памагатых у арміі расійскага генерала Уласава. Што гэта за рыторыка? Патлумачыў гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Відэа з каментаром можаце паглядзець на YouTube-канале Белсат Шортс і праз секунду ў нашым эфіры. Але пэўны цікавы момант быў з уласаўцамі, тое, што ён іх узгадаў, і не проста іх узгадаў, яшчэ і падкрэсліў, што расійскія уласаўцы. І гэта такой пэўны працяг гісторыі з георгіеўскай стужкай. То бок Лукашенко гэтым годзе падвяргаецца ціску з боку Расійскай Федэрацыі, якая імкнецца уніфікаваць адносіны да вайны і наратывы ў сувязі з вайной. І пэўныя беларускія самастойнасці, якія былі асаблівасці, на іх ціснуць, каб яны адышлі, прынамсі, на другі план. І вось тут Лукашенко, калі ён гэта падкрэсліў, яму гэта было важна паказаць, што ён і памятае таксама пра уласаўцаў, пра расійскую калабарацыю, пра тую калабарацыю, якую самой Расіі не вельмі любяць гаварыць. Нетыповая атмасферная з'ява. У Беларусі зноў заўважылі віхор, падобны да смерчу. Што гэта такое? І чаму яны ўсё часцей з'яўляюцца ў нашай краіне? Адказы знойдзеце ў відэа, апублікаваным у тэлеграм-канале Белсату. Сапраўдная легенда беларускай сцэны. Роўна 120 гадоў таму, 13 траўня, нарадзілася акторка тэатру і кіно Стэфанія Станюта, у прафесійнай біяграфіі якой больш за 200 роляў. Гісторыю народнай артысткі Беларусі і СССР вы можаце паглядзець у відэа на старонцы Белсату ў Фэйсбуку. Фрагмент пакажам далей у нашым эфіры. Дай Бог усім беларусам, нашым гледачам у прыватнасці пражыць такое цікавае і даўгое жыццё, як спадарня Стэфанія Станюта. Ну і, уласна, нам ёсць кім ганарыцца. А на гэтым у нас усё. Дзякуем вас за ўвагу і за вашыя каментары, а таксама упадабанні. З вамі працавалі Юлія Лабанова і Віталь Бабін. Да новых сустрэчаў на Белсаце. Да сустрэчы.